Прывітанне, мои сябры! Сёння з вами мы пазнаёмімся з міфамі. Міфы ствараліся на працягу многіх стагоддзяў. Нашы продкі былі безабаронныя перад стыхіямі прыроды. Назіраючы за прыродай, яны вытлумачвалі з'явы навакольнага свету паводле сваіх уяўленняў, здагадак. У адным выпадку прыпадабняючы прыроду да чалавека, у другім насяляючы свет незвычайнымі істотамі, волатамі, багамі і духамі, людзі прыдумвалі фантастычныя гісторыі пра з'явы прыроды. Ад дзеда ўнуку пераходзілі гэтыя паданні, вуснае апавяданне пра мінулае. Міфы – гэта старажытныя народныя аповеды пра паходжанне свету, жыццё прыроды і чалавека. Адчуваючы сябе часцінкай прыроды, людзі адухаўлялі яе, верылі, што яна можа дапамагаць чалавеку ў яго штодзённых клопатах, альбо, наадварот, шкодзіць яго жыццю. Нашы продкі баяліся сваімі размовамі, дзеяннямі, учынкамі угнявіць сілы прыроды і таму усяляк стараліся ім дагадзіць, улагодзіць іх. Яны абагаўлялі птушак, зязюлю, бусла, ластаўку, жывёл, звяроў і іншых істот, каня, казу, ваўка, мядзведзя, вужа, змяю. Пакланяліся кветкам, папараць кветцы, зязюльчыным слёзкам, браткам, дрэвам, дубу, бярозе, рабіне, каліне, явару, грушы. Свяшчэнным дрэвам і камяням-валунам дзе-нідзе людзі пакланяюцца і да нашага часу. Вярба, паводле народных паданняў, тужлівае і самотнае дрэва, якое заўсёды спрыяе людзям, клапоціцца пра іх. Рабіна валодае цудадзейнай здольнасцю лячыць людзей ад хвароб, а асіна і елка, наадварот, лічыліся дрэвамі нядобрымі, іх баяліся разводзіць побач з жытлом. Продкі верылі, што зламанае ці пакрыўджанае дрэва можа жорстка і бязлітасна расправіцца з крыўдзіцелем. Калі, напрыклад, чалавек гінуў ад паваленага дрэва, лічылі, што яно за нешта адпомсціла яму. Да нашых дзён захавалася павер'е, што вялізныя густыя дрэвы – дуб, ліпа, вяз, бяроза – валодаюць розумам. А ў купальскую ноч дрэвы нібыта пераходзяць з месца на месца, размаўляюць паміж сабой, і чалавек можа падслухаць іх гаворку. Асаблівай пашанай карысталіся дрэвы, якія раслі ля крыніц, рэчак, азёраў, бо ў такіх мясцінах людзі звярталіся ў сваіх малітвах і да дрэў, і да жывой вады. З народных легенд можна даведацца, што калісьці даўным-даўно у дрымучых лясах жылі незвычайныя людзі – асілкі. Асілкі тыя былі высокія, магутныя, а голас мелі, як звон гучны. Бывала, калі хтосьці з іх крыкне на ўвесь голас, ды свісне, дык якое б дрэва не было вялікае, а зваліцца. Вось якія былі яны тыя асілкі. І жонкі іхнія былі вялікага росту, дужыя і нараджалі раз па двое-трое дзяцей. Гаспадаркі яны не трымалі, не было ў іх ні скацінкі свойскай, ні прыпасу, ні запасу. Ні хлеба, ні лёну не сеялі. Карміліся тым, што лавілі па лясах, звяроў ды ў водах рыбу. Адзенне сабе яны шылі са звярыных шкур. Вось так і жылі. Інструменту ў іх амаль ніякага не было. Кажуць, што была на ўсіх адна сякера, ды і тая не жалезная. Але гарадзішчы яны ўсё ж будавалі. Маючы ўсяго адну сякеру, асілкі перакідвалі яе з гарадзішча на гарадзішча, бо не хацелі траціць часу на пераход. Крыкне, бывала, асілак з аднаго гарадзішча ў другое: «Сякеру давай!» А такі ж волат возьме сякеру, ды і кіне яму. Незвычайная была ў іх моц, затое і называліся яны асілкамі. Гэта яшчэ нішто. Сякеру перакінуць вярсты са 3,
Бывала, трэба на будынак бярвення, дык пойдзе каторы ў лес, вырве дрэва з карэннем, ды так і валачэ на гарадзішча. Або камень спатрэбіцца да будоўлі, дык ён возьме яго, ды і шпурляне за вярсту ці болей проста на гарадзішча. Некаторыя кідалі такія вялізныя камяні, што былі велічынёю рост чалавека, але не заўсёды гэтыя камяні даляталі да гарадзішча. А то ёсць мясціны, што зусім закіданыя камянямі. Дзяды казалі, тут асілкі адзін супроць аднаго ваявалі. Яны і на звяроў палявалі з камянямі, ад таго камяні і па сёння ляжаць у лясах. Калі перавяліся ў лясных гушчарах звяры і паменшала ў вадзе рыбы, асілкі пакінулі свае гарадзішчы, якія хутка запусцелі. Праз шмат гадоў прыйшлі ў тыя мясціны нашы дзяды, каб сеяць жыта і разводзіць жывёлу. Да пабачэння, да сустрэчы!